осушить с твоих очей. Иди, иди, худшей. Грех спини и голос той почуй. Божой лаской душу уратуй. На кожним місці і у кожний час Єсус чекає нас. Грех спини і голос той почуй. Божой лаской душу уратуй. На кожним місці і у кожний час Єсус чекає нас. У Евхаристії сишов до нас, іди насустрач, і Он збавця наш, вибавить з вічної темри ночей. Иди, иди, худшей. Грех спини и голос той почуй. Божой лаской душу уратуй. На кожним місці і у кожний час Єсус чекає нас. Грех спини и голос той почуй. Божой лаской душу уратуй. На кожним місці і у кожний час Єсус чекає нас. Бог милосердний, і Он кличе нас, і спасилає милості час, каб наші душі стали чистей. Іди, іди, худшей. Грех спини і голос той почуй. Божой лаской душу уратуй. На кожним місці і у кожний час Єсус чекає нас. Грех спини і голос той почуй. Божой лаской душу уратуй. На кожним місці і у кожний час Єсус чекає нас. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. Ти, праведний Пане, і справедливий суд Твой, учини со слугою Своим поводле ласки Своей. Гэтымі словамі Святого Писання пачинаем святую мшу, падчас якой збираемся каля алтара Пана у першы дзень тыдня, каб открыть наше сердце на Божью ласку, каб адчуць гэтую Божую любоў, якая плыне з Яго ахвяры, якую можам атрымаць падчас гэтай святой мшы. Єсус Христос ахвяруе самога сябе, каб нас умацаваць у сваёй любові, каб адарыць нас хлебам жыцця, які умацоўвае нас на працягу нашага шляху да нашай Айчыны Нябеснай. Прадставім Пану Богу нашыя просьбы, нашыя інтэнцыі. Асабліва будзем даручаць Божай міласэрнасці Віктора Міхневіча ў 20-ту гадавіну смерці, выпрошваючы для яго ласку
пребывания сярод збавленых у небе. А мы перапросім Пана Бога за наши правины, каб мы могли с чистым сердцем скласти найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłujся над нами. Chryste, zmiłuj się nad nami. Христе, zmiłujся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłujся над нами. Chwała na wyżyniach Bogu, a na ziemi upokój ludziom dobrej woli. Chwalić Ciebie, błogosławię Ciebie, kłaniaję się Tobie, prosławiaję Ciebie, dziękuję Tobie, dzielę wielkiej chwały Twojej. Panie Boże, Władaro Niebiesny, Boże Ojcze Wszechmogutny, Panie Synie Одинородny, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Jaki bierzesz na siebie grzechy światu, przyjmij molenie nasze. Jaki siedzisz praworucz Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo только Ty święty, только Ty nasza, только Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalę Boga Ojca. Amen. Молимся. Ласкавый Отче, Ты про Сына Твоего откупил нас и учинил своим усыновлением детьми. З айцовскою добрынёю глянь просим на усім, хто вірить у Христа, и одари их сапраўднай свободой и вечной спадчиной праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги мудрості Соломона. Хто з людей може спознати Божий намір? Або хто може зрозуміти, чого жадає Пан? Розважання смяротних несмелые, и рызыкоўныя задумы наши, бо тленное тело пригнетая душу, а земляный тяжар обтяжарвая полный клопоту розум. Мы с тяжкостью разгадываем тое, что на земли, и с намаганиями находим тое, что под руками.
А хто ж зможа даследаваць тое, што ў небёсах? Хто б спазнаў твой намер, калі б ты не даў мудрасці і не спаслаў Святого Духа звыш? І так выпрасталіся сцежкі зямных жыхароў, і людзі навучыліся таму, што прыемна табе. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Пан наш притулок з покоління у покоління. Пан наш притулок з покоління у покоління. Ти вертаєш чоловіка у пил і кажеш: вертайтеся, сини Адама, бо 1000 гадоў перад вачыма тваімі, як дзень учарашні, які мінуў, або як адна начная варта. Пан наш притулок з покоління у покоління. Ніби разводдзем іх змываеш, яны становяцца нібы ранішні сон, як трава, што расце. Раніцай цвіце і зелянее, а ўвечары вяне і сохне. Пан наш притулок з покоління у покоління. Навучы нас так лічыць дні нашыя, каб мы здабылі мудрасць сэрца. Верніся, Пане, колькі ж яшчэ, пашкадуй слугаў сваіх. Пан наш притулок з покоління у покоління. Напоўні раніцаю нас сваёй міласэрнасцю, і мы будзем цешыцца і весяліцца ва ўсе дні нашыя. Няхай прыхільнасць Пана Бога нашага будзе над намі, і працу нашых рук умацуй справу рук нашых. Пан наш притулок з покоління у покоління. Читание послания святого апостола Павла до Филимона. Умилованный я, Павел, будучи старцем, а теперь вязнем Иисуса Христа, прошу Тебе за моего сына Анисима, якого народил я в кайданах. Отсылаю его до Тебе, а Ты прими его. Гэта мое сердце. Я хотел затрымать его при себе, каб ён замест Тебе послужил мне у кайданах за Евангелие. Але без Твоей згоды ничего не хотел бы робить, каб добрые справы Твоя была не с примусу, а з добрай волі. Бо, можа, ён дзеля таго аддзяліўся ад Цябе на пэўны час, каб Ты прыняў яго назаўсёды, ужо не як слугу, але больш чым слугу, як брата умілаванага, асабліва для мяне, а тым больш для Цябе, і паводле цела і ў Пану. Таму, калі лічыш мяне супольнікам, то прымі яго, як мяне. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу.
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Покажи слузе Твоему святло Своего обличчя и навучи мяне Твоим постановам. Pan z wami. З Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Świętego Luki. Хвала Тебе, Пане. У той час шмат людей ішло за Єзусом. Звернувшися, Ён сказав їм: «Коли хто просить да мяне і не знавидзеў бацькі свайго і маці, і жонкі, і дзяцей, і братоў, і сясцёр, і нават жыцця свайго, то не можа быць вучнем маім. Хто не нясе крыжа свайго і не ідзе за мною, не можа быць маім вучнем. Бо хто з вас, калі захоча пабудаваць вежу, спачатку не сядзе і не падлічыць выдаткаў, ці мае на будову. Калі ж закладзе падмурак і не зможа закончыць усё, што ўбачыць, пачнуць смяяцца з яго, кажучы: гэты чалавек пачаў будаваць і не змог скончыць. Або які кароль, ідучы на вайну супраць іншага караля, не сядзе і не параіцца спачатку, ці моцны ён, каб ісці з 10 000 супраць таго, хто ідзе на яго з 20 000. Калі не, то пакуль той яшчэ далёка, ён пашле да яго пасланцаў прасіць міру. Гэтак ніхто з вас, калі не пакіне ўсяго, што мае, не можа быць маім вучнем». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Уміловані у Христе, Пано, брати і сестри, сьогодні ми перед хвилиною чули слово Єсуса Христа. Ён звяртаецца да кожнага з нас. І сёння пытаецца, чи мы гатовыя штосьці зрабіць дзеля таго, каб увайсці у абяцаную айчыну ў небе. Дзіўная, здаецца, Євангелія, дзіўная прыпавесць. Але на самой справе вельмі проста яе аб'ясніць. Хто з нас, калі мы хочам увайсці, пабудаваць дом, не аблічае нашыя выдаткі? Гэта параўнанне з тым, што я хачу укласці у тое, каб увайсці у дом Божы. Што я для гэтага чыню? Што я раблю? На што мае выдаткі? Справа не ў маёй маёмасці, колькі я маю. Справа ў тым, што ёсць у маім сэрцы.
Другі прыклад, які параўноўвае Езус Христус, гэта той цар, які гатовы ісці на барацьбу, на вайну. Чи ён гатовы выставіць сваё войска 10 000 супраць 20. І зноў параўнанне. Што ёсць у маім жыцці? Што ёсць у маіх руках? Аднойчы святар прыйшоў да чалавека, які быў у шпіталі, хворы, удзяліў намашчэнне, выспавядаў. І потым, гледзячы на ягоныя рукі, ён кажа: ты пражыў жыццё, твае рукі спрацаваныя, напэўна, ёсць заслугі. А ў чалавека пацяклі слёзы. Ён адказаў: так, мае рукі спрацаваныя, але яны пустыя. Бо я працаваў дзеля таго, каб штосьці зарабіць, але нічога не ўчыніў дзеля маіх блізкіх. Умілаваны ў Христе, пану, браты і сёстры, мы можам змагацца ў штодзённым жыцці, але з чым мы станем перад Богам? Як у гэтай прыпавесці, якою Езус Христус расказаў пра тое, што я магу пабудаваць. Так, тут магу пабудаваць, але што я збудую для жыцця вечнага? Просім жа сёння нашага Збаўцу, Езуса Христа, каб мы былі годныя той моцы і той сілы, якая можа збудаваць прадмурак да нашага Айца Нябеснага. Тое, з чым мы можам увайсці у хвалу нябесную, каб Бог адарыў нас гэтай ласкай. Амен. Вызнаем нашую веру. Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і уцелавіўся Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу,
які за Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков, віру у один і святий католицький апостольський костел, визнаю один і хрост для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного у будучому світі. Амінь. Праз сакрамент хросту мы сталіся дзецьмі Божымі, таму з даверам прадставім Богу Отцу нашыя просьбы. Молімся за Касцёл Христовы, каб ратаваў свет ад граху і ўсё і ўсіх рабіў дзеля людзей Бога. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за Отца Святого, каб яго сустрэча з кіраўнікамі дзяржаў спрыялі умацаванню ў свеце сапраўднага спакою. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за глуханемых, каб яны сустрэліся з добразычлівасцю людзей і знайшлі сваё месца ў грамадстве. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто мае праблему з жыллём, каб, дзякуючы Божай дапамозе, яны змаглі яе вырашыць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто дарагі нашаму сэрцу, але адышлі да нябеснай айчыны. За Віктара Міхневіча ў 20-ту гадавіну смерці, каб, дзякуючы ахвяру Езуса Хрыста, яны атрымалі ўзнагароду жыцця вечнага ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб супольная малітва пры алтары Пана наблизила нас да Бога і паглыбіла нашую узаемную любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты праз ласку Духа Святога напоўніў дарамі любові сэрцы Тваіх верных. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб усе людзі любілі Цябе больш за ўсё і з любоўю выконвалі Тваю волю праз Хрыста Пана нашага. Наші дары прийми, о Божа, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью хай душа Тобой живе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любовью хай душа Тобой живе. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить поводле слов Твоих. Без Тебе мы пыл мизерный марный, темры без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Без Тебе мы пыл мизерный марный, темры без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам і усьому Костьолу Святому. Божа, криниця сапраўднай пабожнасці і супакою, дай просім, каб гэтую ахвярай мы належна ушаноўвалі Твою веліч і праз удзел у Эўхарыстыі з'ядналі нашыя душы ў веры,
Праз Христа Пана нашого. Amen. Пан з вами. Z duchem Twoim. Угору серце. Wznosimy ich do Pana. Подякуємо Пану Богу нашому. Godna Godna гэта гэта i i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты у сваёй міласэрнасці полюбіў свет, што спаслаў нам, як адкупіцеля свайго Сына. Ён стаў падобны на нас па ўсім, апрача граху, каб мог любіць у нас тое, што Ты полюбіў у сваім Сыне. Праз Яго паслухмянасць Ты вярнуў нам дары сваёй ласкі, якія мы страцілі праз грэшную непаслухмянасць. Таму з анёламі і ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Хасанна на вышынях, благословленный той, кто приходит у имя Пана. Хасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Прощаем смерть Твою, Пане Езу, Вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть и мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинив нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костюл Твой, рассеянный по усім свете, удосконали его у любови, разом с папом нашим Львом, біскупом нашим Владимиром и усім духовенством. Пам'ятай так само про братов и сестер наших, якія поснули у надзеі на воскрешение, про Віктора, і пра ўсіх, хто ў Твою ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі удзел у жыцці вечным,
у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ебраником, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, пра Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечныя. Amen. Мы атрымалі Духа Святого, які ўчыніў нас дзецьмі Божымі, таму асмельваемся спяваць. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дні нашыя, дапаможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваныя от усялякага неспокою, чакали спаўнення счастливой надеи и прийсця Збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословлене, покликане на вечеру Йогоною. Пане, я не вартий, каб Ти увійшов до мене, але скажи тільки слова, і буде оздоровлена душа моя. Panie dobry jak chleb, будь прославлony повсюдnym Kościołem, bo tak безмежно Ty polubił nas, безмежно Ty polubił nas. Ty chleb pomnożył na pustyni Boża, kab my w szlachu do nieba siły mieli,
хлебкам голодным, для тых, что вечно быть с тобой хотели. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костелом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Жниво настало, радуются люди, соспела нива, пахнет свежим хлебом. Хай алтаром земля уся наша буде, а хлеб комуніяй тим, хто прагне неба. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костелом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Пане добрый, як хлеб, будь прославленный паўсюдным костелом, бо так безмежно ты полюбил нас, безмежно ты полюбил нас. Jezu cichy i pokorny sercem, moje serca proszę upokoj. Nadzieli prawdziwej pokoraj, nauczy życiu prawdzie przed Tobą. Jezu cichy i pokorny sercem, moje serca proszę upokoj. Nadzieli prawdziwej pokoraj, nauczy życiu prawdzie przed Tobą. Jezu cichy i pokorny sercem, moje serca proszę upokoj. Nadzieli prawdziwej pokoraj, nauczy życiu prawdzie przed Tobą. Молимся. Всемогутный Боже, Ты наш живешь и узмацняешь своим словом и найсвячейшим сакраментом. Ученикам мы годно приймаючи гэтыя святыя дары, могли стать удельником Его життя вечного, які живе и владарить на веки вечные. Слухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння 23 звычайная нядзеля. На гэтым тыдні літургіі адзначаем у панядзелак свята нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі. У 8:30 гадзінкі пасля святой імшы благаслаўлення зярна на сяўбу. Таксама ў гэты дзень адпусту ў Дагаях, там святая імша ў 12 гадзін. У пятніцу ўспамін Найсвяцейшага імя Марыі у 8:30 гадзінкі, у суботу ўспамін святога Яна Залатавуста, біскупа і доктара касцёла, наступную нядзелю свята ўзвышэння святога крыжа. У чацверак заўсёды святая гадзіна з 23:00 да поўначы.
Інтэнцыя жывога różańca, молімся о Божым благословенні для дзяцей і моладзі ў новым навучальным і катэхетычным годзе. Наступную нядзелю святая мша ў капліцы ў Палянах о 14 гадзін. Распачынаецца катэхетычны год. Нагадваем, што катэхеза абавязковая для ўсіх класаў. Расклад катэхезы вывешаны на дошцы аб'яваў на дзвярах касцёла і класаў. Запісваць дзяцей на катэхезу будзем у аўторак, сераду і чацвер з 9 до 13, пасля з 15 до 18 і вечарам з 19 до 20:00 у класах і зверху і знізу. Дзяцей на першы год падрыхтоўкі да першай святой камуніі запісваюць бацькі дзіцяці, прыносячы з сабой памятку святога хросту. Дзяцей, пачынаючы з 8 класа, запісваем на катэхезу перад сакраментам бежмавання. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне: Алена Неверкевич, 57 гадоў, Крысціна Паўлоўская, 66 гадоў, і Станіслаў Каранкевич, 71 год. Вечны адпачынак дай ім, Пані, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пані, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пані, Святло вечное, нехай им светит, нехай отпочивают в супокой вечном. Аминь. Даверим новораспачаты тыдзень всю нашу парафію Маці Божай Яснагорскай, помолимся о Божым благословенні для дзяцей і моладзі ў новым навучальным катэхетычным годзе, а таксама за Яна Ніколенка і Маргариту Станковскую, якія ўчора ў нашым касцёле заключили сакраментальны сужэнскі саюз. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, в наших потребах не погарджай моленнем нашим, и до всякой злой пригоды, выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, молися за нас. Мария Пани Ясногурская, молися за нас. Мария Пани Ясногурская, молися за нас. На тыдзень, які распачынаем, прымем цяпер Божае благословенне. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай вас благословить Бог Усемогутный, а и Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Idźcie w spokoju Chrystusa. Dziękuję Panu Bogu. Вяди мяне, Божа, вяди мяне, Божа, праз цемру і ветер, туды, дзе ўбачу, збаўлення святло. Вяди мяне, Божа, праз цемру і ветер, туды, дзе ўбачу, збаўлення святло. Божа, к Табе іду, Божа, Цябе шукаю, Божа, души святло, узношу мой голос до Тебе. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między